Вышыванка. Гэта абярэг, зашыфраваны культурны код на тканіне ці проста вышытая святочная вопратка. Чаму вышываныя кашулі насілі як савецкія партыйныя бонзы, так і іх апаненты, падпольшчыкі, дысідэнты. А можа, гэта ўсяго толькі павёў моды, палітыкі, выцягнуты з бабульчынага куфара? І ўвогуле, чаму менавіта кашуля? Чаму не фартух, не андарак, не брыль, намітка ці, напрыклад, пасталы? Стоп, пра ўсё па парадку. З вами Кацярына Ваданосава ў серыі перадач ад кампаніі «Будзьма беларусамі» пра беларуска-украінскую гісторыю, трызуб і пагоня. Тут мы разбіраем простыя, папулярныя, а часам складаныя і дыскусійныя моманты нашай сумеснай гісторыі. Слова «вышыванка» больш характэрнае для Ўкраіны і азначае вышытую арнаментаваную сарочку, мужчынскую ці жаночую. У Беларусі часцей за ўсё казалі проста «кашуля». Але я сёння буду пераважна казаць «вышыванка». Даруйце мне гэтае дапушчэнне. Наогул, вышытая вопратка не нашае ноу-хау. Свае вышыванкі ёсць у балгараў, чэхаў, палякаў, румынаў, расійцаў. У апошніх увогуле брэндам стала касаваротка. Але, насамрэч, не так часта яна і вышытая. Людзі ў нашым рэгіёне пачалі ўпрыгожваць рэчы арнаментамі вельмі даўно, хутчэй за ўсё ледзьве не з каменнага веку. Спарахнелыя прыклады тых дагістарычных вышыванак часам знаходзяць археолагі, хаця тканіна захоўваецца ў зямлі надзвычай рэдка. Яшчэ Герадот пісаў пра вышыўку на адзежы скіфаў. А вось срэбраныя фігуркі чалавечкаў з мартынаўскага скарбу 6 стагоддзя, знойдзенага на Кіеўшчыне. Паглядзіце на аздобу на іхных грудзях. Так, хутчэй за ўсё гэта вышыўка. Напэўна, першасны сэнс вышыўкі на адзежы ўсё ж такі магічны. У арнаменце нашыя продкі зашыфроўвалі знакі, якія мелі аберагаць таго, хто яе носіць. Фактычна, гэта аналаг татуяванняў на целе, якія, дарэчы, таксама вядомыя з глыбокай старажытнасці. Узор рабілі не для прыгажосці, а з практычнай мэтай – ахаваць, абараніць, дапамагчы носьбіту. З часам, зразумела, першасныя сэнсы губляліся ці ставаліся другаснымі. Напрыклад, ужо ў часы Рэчы Паспалітай у запарожскіх казакоў, знакамітых сваёй любоўю да аздобленага адзення, пачаў пераважаць раслінны арнамент, усходні ці барочны. Хаця, канешне, ніякай уніфікацыі тады не існавала. Кожны рэгіён меў уласцівыя яму колеры, формы, існаваў і маёмасны падзел. Калі ваявода, шляхціч ці заможны казак мог замовіць сабе вышыўку залатой ніццю, то звычайны земляроб на Раство ці Вялікдзень апранаў вышытую чырвоным, чорным ці блакітным ільняную кашулю, у якой грэх было бы працаваць у полі. Гарады заўжды больш мабільныя за вёску, таму тут склалася свая мода. Традыцыйная вышыванка ўжо не адпавядала гэтым стандартам. Гэта тычыцца і элітаў, шляхты, дваранаў, дзе б яны не жылі. І дадамо сюды тэхналагічныя навінкі, развіццё кравецкай справы як такой. Зрэшты, усё гэта тычыцца і іншых еўрапейскіх народаў. Так, напрыклад, у выніку развіцця індустрыі ад брытанскага народнага строю застаўся хіба кацялок, які дапоўніў шэры касцюм жыхара горада. Цытадэллю народнай вышыўкі і арнаментаў стала вёска. Тут па-ранейшаму маці вышывала кашулю сыну перад далёкай дарогай. Вясельны строй дзяўчына апранала толькі аднойчы на вяселле, а пасля складвала ў куфар як сямейную святыню. Старыя зношаныя вышыванкі стараліся не выкідаць, таму часам нават выразалі арнаментаваныя кавалкі, робячы з іх прышыўныя канцы ручнікоў для іконаў, для набожнікаў, каб укладзеная ў арнамент праца і глыбокі сэнс маглі працягваць жыць далей. Роўна як і мова, арнамент і вышываная кашуля сталі аднымі з цаглінак будоўлі нашай нацыі ў другой палове 19 стагоддзя. Кажуць, што заканадаўцам моды на мадэрновае нашэнне вышыванкі не пад пояс на свята ў царкву, а штодня пад пінжак, стаў Іван Франко. За ім Леся Украінка, Володимир Вінніченка і іншыя. Вышыванка стала настолькі папулярнай на Галічыне, што эрцгерцаг Вільгельм фон Габсбург, які лабіяваў украінскія інтарэсы ў Аўстра-Вугоршчыне, атрымаў нават мянушку «Васыль вышываны» за любоў да народнага украінскага строю. У беларусаў было крыху інакш. Сярод нацыянальнай эліты 100 гадоў таму яшчэ не склалася павальная мода на вышываную кашулю. Хаця Якуб Колас і любіў пакрасавацца на фота ў вышыванцы, прычым вельмі сучаснай, чорнай. Насілі
часцей вышываныя паясы, шыйныя хусткі, гальштукі. Затое арнамент, як такі, цвёрда ўвайшоў у нацыянальную эстэтыку, як аздоба кніг, плакатаў і ўрэшце рэшт прывандраваў на сцяг БССР у 1951 годзе. Той арнамент вышыла ў 1917 Матрона Маркевіч з Віцебскай губерні, а знайшоў яго ейны брат мастацтвазнаўца Міхаіл Кацар і даў новае жыццё. Цікава, што ў Саюзе яшчэ ў часы НЭПу і палітыкі каранізацыі ў 20-х, а пасля пры Хрушчове склалася мода на вышыванку сярод партыйных дзеячоў. Зразумела, гэта быў ужо эрзац без аніякага сімвалічнага напаўнення, які, мабыць, меўся сведчыць пра блізкасць партыі да народа. Так вышыванку пад пінжак сталі насіць сакратары абкамаў, ды народныя пісьменнікі. І адначасова з гэтым вышываная кашуля і арнамент, як такі, сталі адзнакамі праціўнікаў савецкай улады з ліку беларусаў і украінцаў у часы вайны, у эміграцыі ці сярод дысідэнтаў у СССР. Цікава таксама, што не ўсе вышываныя арнаменты нашых продкаў прыйшліся даспадобы саветам. Напрыклад, вышыўка з пэўнымі салярнымі арнаментамі была пад негалоснай забаронай, бо выклікала не самыя прыемныя асацыяцыі, а яе старажытная гісторыя ўжо не цікавіла спецоў у пагонах. If you know what I mean. Але сёння мы назіраем, проста рэнесанс вышыванкі. Колішні народны строй стаў паўнавартаснай, масавай нацыянальнай адзнакай. І гэта не толькі пра моду, вышыванку на цішотцы ці айфоне, ці, не дай Божа, на майтках ці аўтамабільных шынах, але і пра новае жыццё старых формаў. Так, беларуская мастачка Руфіна Базлова стварыла цэлую дызайнерскую лінію паводле традыцыйнай вышыўкі крыжыкам пасля падзею 2020 года, а ў вышыванцы з яе дызайнам выступае прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі. Гісторыя з арнаментам і вышыванкай чарговы раз сведчыць пра тое, што сэнсы і сімвалы не знікаюць. Яны не становяцца здабыткамі адно толькі музеяў і навукоўцаў, а нібыта наслойваюцца на сучаснасць. І можа быць, калі-небудзь, скараючы міжзорнай прасторы, беларусы і украінцы абавязкова аздобяць борт ракеты ці шатла узорам, вышытым на Палесе ці на Букавіне шмат сот гадоў таму. І проста таму, што гэта прыгожа. Дзяліцеся нашай інфармацыяй, ставце падабайчкі, падпісвайцеся на канал, і мы будзем вельмі ўдзячныя за падтрымку донатамі па спасылцы ў апісанні пад відэа. І будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.